6 жніўня 1517 года ў сталіцы Чэшскага каралеўства адна з мясцовых друкарняў выпускае псалтыр, першую са старазапаветных кніг Бібліі. Нічога дзіўнага ў падзеі ні для Прагі, ні для Еўропы няма. І, пэўна, сам друкар не да канца разумеў, што ў гэты момант здзейсніў сапраўдную рэвалюцыю. У той дзень пачалося не проста кнігадрукаванне. Так пачыналася новая эпоха у гісторыі цэлай нацыі. Доктар Францыск Скарына робіць бадай немагчымае. Выдаць друкаваную Біблію, перакладзеную на даступную царкоўна-славянскую мову, зразумелую людзям, далёкім ад рэлігіі і высокіх пасад, з гравюрамі, уласным партрэтам, каментарыямі. Гэта быў прарыў. Усходняя Еўропа атрымлівае сваю Біблію нашмат раней за многія народы той жа Еўропы заходняй. І ўсё гэта адбываецца на тэрыторыі цэнтральнай Еўропы. Як такое магло адбыцца? Чаму беларуская Біблія пачынаецца ў чужой Празі? І ці была Прага такой далёкай для нашых продкаў? Адказы трэба шукаць на некалькі гадоў раней. Шановная калегія, паважаны экзаменуемы, як вас там, Францыск Скарына. Гэта вельмі незвычайны выпадак для нашага універсітэта. І той факт, што вам дадзена права трымаць экзамен перад высокай камісіяй, гэта проста ласка Божая. Але вы пераканалі нас сваімі выдатнымі ведамі, сваёй вялікай адукаванасцю. І таму наша калегія прымае рашэнне прысвоіць вам высокае званне доктара медыцыны. Віват, калега! Амаль немагчымая падзея для 16 стагоддзя. Сын купца з далёкай усходнееўрапейскай краіны здае экзамены ў адной з самых прэстыжных адукацыйных устаноў таго часу – Падуанскім універсітэце. Здае выключна паспяхова, і гэта адлюстрована ў дакументах. Яму надаюць ступень доктара медыцыны. І гэта пры тым, што ў Падуі Скарына не вучыўся. Венецыянская рэспубліка, інтэлектуальным цэнтрам якой была Падуя, а ўсё ж такі цэнтрам кнігадрукавання сама Венецыя, гэта была унікальная краіна і ў палітычным, і ў рэлігійным сэнсе, дзе панаваў плюралізм ідэй і версій. Менавіта таму, дзякуючы гэтай уседазволенасці поглядаў, Скарына абраў у якасці месца, калі не навучання, то здачы сваіх іспытаў менавіта Венецыянскую рэспубліку. Кракаўскі, ён же Ягелонскі універсітэт, Скарына заканчвае яшчэ ў 1506 годзе. Там ён вывучае вольныя навукі, ці прасцей атрымлівае першую ступень вышэйшай адукацыі. Але для атрымання высокай пачэснай ступені доктара медыцыны, вышэй былі толькі тэолагі і правазнаўцы, трэба было гэтую медыцыну недзе вывучаць. Кафедры, дзе рыхтавалі спецыялістаў-медыкаў, у Кракаўскім універсітэце не існавалі. Там мог Скарына прайсці нейкі, так сказаць, першаснай ступені пасцігнуць.
Но іншая справа, што Кракаўскі універсітэт і гэтыя кафедры не маглі прысваиваць статус магістра ці доктараў лекарскіх навук. Адукацыя выключна важны момант у разуменні перадумоў беларускага кнігадрукавання. У сярэдневекоўі гэта недасяжная велічыня і вялізны прывілей, а высокае званне доктара ці лекара увогуле адкрывала неверагодныя магчымасці. Статус медыка, магістра ці доктара у медычных навуках вельмі цяжкая, такая вельмі прэстыжная такая ступень. Яна амаль на ўроўні нас саступае толькі тэалагічнай ступені і прававой ступені. Падуанскі этап найлепш зафіксаваны ў дакументах. Захаваліся акты, якія падрабязна апісваюць працэдуру здачы экзамена і нават называюць імёны членаў высокай калегіі і даюць некаторыя звесткі пра самога Скарыну. Больш за тое, яны прыліваюць святло на першы цёмны перыяд яго жыцця. Тыя самыя 6 год паміж Кракавам і Падуяй. Магчыма, ён атрымаў падрыхтоўку ў Капенгагене, у Даніі. Дарэчы, в адным з падуанскіх дакументаў ён назван сакратаром караля Дацыі. Але адразу ж наступае новы цёмны перыяд. З 1512 до 1517 года не засталося аніводнай звесткі пра тое, дзе быў і што рабіў доктар Скарына. Можна даволі ўпэўнена меркаваць, што Францыск Скарына на часе падрыхтоўкі да сваёй выдавецкай дзейнасці наведваў як мінімум Вільню, а праз гэта і ўсё Вялікае княства Літоўскае, магчыма, родны Полацк, магчыма, іншыя гарады, бо якраз віленскія мяшчане, кіраўнікі горада фактычна і сталі спонсарамі выдавецкай ініцыятывы Францыска Скарыны. Віншую з ганаровым званнем. Дякую, пан Бабіш. Ласкою Божай. Так, ласкою Божай. Але, ведаю, не за віншаваннямі ты прыйшоў. Прачытаў я твои рукапісы. Ты што ж вырашыў нас на касцёр адправіць? Не, вы што? Я ж толькі хацеў паказаць Ты вам. супакойся. Тут нас на касцёр ніхто не кіне, а там, дзе ты быў, магчыма і такое. Перакладаць Слова Божае на мову простага люда? Так ужо пераклалі. У Чэхаў, да прыкладу. Ведаю. Толькі гэта рызыкоўна. Ды і не таннае гэта прадпрыемства. Але ты мае погляды ведаеш. Я з табой згодны. Я табе дапамагу. Я дам грошы на выданне твоей кнігі, Францішак. Пан Бабіш, я вам вельмі ўдзячны. Толькі як гэта рэалізаваць? Дзе знайсці матэрыялы? Ды і друкароў? Я думаю, што трэба гэта рабіць не тут, не ў Вільні. А дзе ж тады? Кракаў? Я ведаю там некалькі друкарань. Не, мне падаецца, што лепш наладзіць наш працэс у Празе. Прага? Прага. А чаму не? Вось што. Схадзі зараз да пана Онькава. Я табе напішу пратэкцыю. Ён можа дапамагчы табе ў гэтым пытанні. Дякую вам, вялікі. Вядома толькі, што на радзіму ён прыязджае ўжо з гатовай ідэяй і, верагодна, планамі дзейнасці. Калі пажадаеце, з бізнес-планам. Скарына дакладна ведае, што будзе рэалізоўваць свой план у Празе. Каб зразумець, чаму выбар спыняецца на Празе, нам трэба ведаць, дзе і калі ўзнікла гэтая ідэя. У Падуі? А можа, яшчэ раней у Кракаве? Адказ мы наўрад ці ўжо адшукаем. Тым не менш, абодва гэтыя гарады
выдатна падыходзілі да скарынавай ініцыятывы. Францыск Скарына мог сапраўды пачаць выпуск сваіх кніг хутчэй у Венецыі. У Падуі кнігадрукаванне ўжо развівалася, але толькі лацінскім шрыфтам і ўсё ж такі не было настолькі багата развітым. А вось Венецыя стала сапраўдным і такім мультикультурным цэнтрам. Як бы там ні было, ні Падуя, ні Кракаў, ні нямецкія цэнтры друку не прывабілі беларускага доктара. Ён выбірае чэшскую сталіцу. Так, слухай, вот туда, да, туда. Так, идем. Ось два этих чемодана и ось туди, ось. Добре. Добре, дякую. Так, я возьму. Франциск? Вацлав! Якая зустріча! Добрый день. Привітання, братка. Як ти? Що ти? Що в Празі робиш? З університету не бачилися. Приехал працу налаживать. Слухай, я і не ведав, що ти тут. Хоча часто бачуся з нашими з Віленського братства. А я нікому не говорив, ніхто і не ведає. І тебе прошу, не треба мені гэтай додаткової слави, розумієш? Не розумію, але просьба твоя для мене закон. Ти ж мені так допомагав. Слухай, Вацлав, есть до тебе одна справа. Любая, Франциск. Ведаешь тут якую-небудь добрую друкарню? Друкарню? Угу. Слухай, братка, так я якраз работаю одну. Да. А у кого? У пана Северини. Добре. Пошли покажу, коли є час. Тримай, але мої речі. Так, занесуть. Ходім. Так і ти пішов займатися друкуванням? З такими прибитками жартуєш? Жартую. Але і назваць выбар Чэхіі цалкам дзіўным нельга. Трэба ўлічваць сітуацыю, якая панавала ў гэтай краіне. І тут гісторыя адкідвае нас на 100 гадоў назад. Ну, разумееце, а? Яны нават мой прыгавор не могуць зачытаць на зразумелай мове. Каб вы і не ведалі, за што. За слово твоє ступраць царкви Христа. У цябе нават тут царква вышэй за Христа. Вы адракліся яго. Толькі пра сябе думаеце і пра грошы. Ніякага Бога у вас не засталося. Улада, што парушае законы Бога, не можа быць ім прызнаная. Подпаливай! Подпаливай! Ян Гус, нацыянальны герой Чэхіі, прапаведнік. Яго дзейнасць літаральна падарвала асновы тагачаснай Еўропы. З Гуса фактычна і пачынаецца рэфармацыйны рух у Еўропе. Царква не можа мець багаццяў і браць грошы з бедных. Царква не павінна быць галоўнай у жыцці грамадства. Улада, што парушае законы Божыя, не можа быць прызнанай Богам. Багацці павінен належыць справядлівым. Кожны хрысціянін павінен шукаць праўду, нават калі ён рызыкуе дабрабытам, спакоем і жыццём. Так атрымалася і з Гусам. Навуковец шукаў праўду пад пагрозай для жыцця. Але ў 15 стагоддзі існавала толькі адна праўда – царкоўная. А любая яе крытыка часта несла смерць. Прыхільнікі Гуса патрабавалі хуткіх і радыкальных рэформаў. Ці была ідэалогія гусітаў блізкай Скарыну? Сёння сказаць дакладна немагчыма. Ува всякім выпадку, пэўна, на гэты конт ён ніколі не выказваўся. Даследчыкі, якія вывучаюцца гісторыі Чэхіі, яны называюць гэты перыяд, першыя там 20 гадоў, там, ну 25 гадоў, мягкага гусізму ў Чэхіі. Мягкий гусизм, мягкое размежевание, тому там можно было быть и католиками, и выпускать и православные книги. Богу в Троице единому и ко чти, и ко славе, Матери Его Пречистой Марии к похвале, всем небесным силам и святым Его к веселью, людям посполитым к доброму научению. Дзейнасць Скарыны хоть и была даволі прагрэсіўнай для сярэднявечнай Еўропы, але нельга назваць яе беспрэцэдэнтнай. Перакладныя кнігі Бібліі хоць і адзінкава выходзілі і да таго.
Ідэі рэфармацыі лёталі ў паветры. Гэтая бура, што зменіць Европу да непазнавальнасці, ужо збіралася ў цёмныя аблокі на гарызонце, і водар перамен не адчуваць Скарына не мог. Реформація, она ж адмовила, она ж адкинула постанову всіх церковных соборов, як католицких, так і православных. Лічачи, што галоўны падмурак веры такой шчырай, гэта вось Біблія. І надо опираться на саму Біблію, надо шукаць самыя старажытныя тэксты, праводзіць гэтыя пераклады. Вось в этом была основа. Скарына, як чалавек свету, безумоўна з'яўляецца моцнай асобай сярод таго руху еўрапейскіх дзеячаў, якія не жадалі ведаць межаў у пазнанні жыцця. І яго праца па перакладзе рэлігійнага тэксту цалкам упісывалася ў канцэпт калі не рэфармацыі, то ў ідэі гуманізму і асветы. Відавочна, што Скарына правёў вялікую падрыхтоўчую працу, якая патрабавала дадатковых работнікаў. Патрэбныя былі грошы. Кнігадрукаванне ў 15 стагоддзі працэс нятанны, але ён не ішоў ні ў якае параўнанне з коштам перапісаных кніг. Скарына, натуральна, патрабаваў пэўнага часу для падрыхтоўкі выданняў, якія пачалі выходзіць у празе ў 1517 годзе. Пераклад Бібліі – гэта справа, якая часам займае дзесяцігоддзі, а не гады, і над ёю Скарына мог пачаць яшчэ працаваць у Кракаве, а можа быць, гэта адбывалася ўжо пасля здачы іспытаў у Падуі. Літара Б не аціснулася. І В незразумелая. Набирайте зноў. Так, спадар. І знайдзіце мне нармальную В. Так, спадар Скарына. Я не за гэта плачу вашим гаспадарам. А дзе гравёр? Дык ён яшчэ не прыехаў. Як не прыехаў? Ён жа павінен быць тут. Так паклічце Вацлава. Так. Франциск? Вацлав, ходи сюда. Гравёр не приехал. Что робить? Мы так не поспеем. У нас только першие аркуши пайшлі. Так, успокойся. Нам трэба яго дачакацца. Нават не ведаеш, колькі мне намаганняў каштавала яго ўгаварыць з намі працаваць. Ён прыедзе. Можа, здарылася нешта па дарозе. Шлях з Прусіі не блізкі. Пачакай. Я ведаю, як шмат ты робіш. Гэта ўсё ліст ад Онькавіча. Нешта мне падказвае, што часу у нас менш, чым мы планавалі. Ёсць нейкая інфармацыя? Пайшлі, раскажу. Фердынанд напісаў Жагімонту ліст. Адзіная зафіксаваная падзея пражскага жыцця Скарыны адбываецца ўлетку 1517 года. Выходзіць псалтыр, першая з перакладзеных кніг Бібліі. Там жа ў Венецыянскай рэспубліцы пачалося і кірылічнае кнігадрукаванне незадоўга, фактычна ў часы Скарыны. Ці на той час тут былі першыя, зноў жа, традыцыі перакладу Бібліі на нацыянальную мову і выдання ў дадзеным выпадку на чэшскай мове Бібліі. Яна тройчы ўжо выходзіла. За вельмі кароткі перыяд, літаральна 2 гады, выходзіць 23 кнігі. Фантастычная хуткасць для 16 стагоддзя. Кнігадрукаванне яшчэ вельмі маладое. Гутенберг вынаходзіць гэтую тэхналогію за 100 гадоў да скарынаўскай Бібліі. 100 гадоў для сярэднявечча нішто. Слова «прагрэс» яшчэ не ведаюць. Працаваць так хутка можна было толькі пры пэўных акалічнасцях. Скарына мог і нават павінен быў шукаць падтрымку і грошы для сваёй выдавецкай дзейнасці. Фактычна ён меў пэўны інвестыцыйны праект выдання кніг Бібліі на славянскай мове. І гэты праект быў даволі дарагім, нават, я б сказаў, вельмі дарагім. Пад яго рэалізацыю неабходна было знайсці як мінімум фінансавую, як максімум яшчэ і ідэалагічную і іншую падтрымку. Верагодна, яе Скарына атрымаў, бо на першых кнігах, на многіх кнігах мы бачым звесткі пра рэальных спонсараў, можа, нават ініцыятараў выдання.
Бібліі на беларускай царкоўнаславянскай мовах. Библия русская, выложена доктором Франциском Скорыной из славного града Полоцка. Богу качти и людям посполитым к доброму навучению. Асноўны тэкст Скарына пераклаў з Бібліі чэшскай, значыць, ён перакладаў старабеларускую мову. Пасля ён частку слоў замяніў на царкоўнаславянскі. Ён ставіў такія царкоўнаславянскія маркеры, як бы. То бо ён хацеў сваю мову наблізіць менавіта да кніжнай мовы старабеларускіх рукапісаў. Ён усведамляў, што калі ён святое пісьмо выдасць цалкам па-старабеларуску, это будуць вялікія праблемы. Ніхто яго кніг чытаць не будзе, пакупаць не будзе. Напрыклад, там ёсць цытата «Ідзіце перед братію вашаю», і ён вставляе з сынмі Ізраэлевымі. Такім чынам ён зрабіў фактычна першую спробу, напэўна, стварэння беларускай літаратурнай мовы. Захаваўшы асновы царкоўнаславянскай мовы, Скарына пераклаў псалтыр перш за ўсе на мову народную, жывую і зразумелую. І калі кніжныя веды ў той час лічыліся прывілеем вышэйшага класу, людзей, якія займалі духоўныя пасады, то друкаванне Бібліі на зразумелай для большасці мове і па даступнай цане азначала рэвалюцыю. Біблія друкаваная мела кошт ўсё ж такі даступны. Даступны не толькі для багатых манастыроў ці багатых прыватных уладальнікаў, але і многіх іншых прадстаўнікоў, так бы мовіць, шырокіх слаёў грамадства. Скарына вельмі ўдумліва, калі казаць сучаснай моваю, разлічваў на, так бы мовіць, піар-тэхналогіі, на прасоўванне сваёй выдавецкай ініцыятывы і на пашырэнне кнігі. Дакладна можна казаць, што ён вельмі актыўна выкарыстоўваў шрыфты, гравюры, ініцыялы, застаўкі для таго, каб зрабіць кнігу больш прывабнай. Каб дакладна гаварыць пра рэвалюцыю асветы і Скарыну як пра выдыра, нам трэба больш ведаць пра тое, як ён працаваў у празе. Але да сёння навукоўцы нават назваць друкарню, у якой выходзілі першыя беларускія кнігі, не могуць. Скарына не меў уласную друкарню ў празе. Ён, хутчэй за ўсё, арандаваў гэтую друкарню. Фактычна ёсць 3 ці 4 асноўныя версіі пра месцазнаходжанне друкарні, у якой пабачылі свет кнігі Францыска Скарыны. І гэтыя ўсе месцы так ці іначай звязаныя са старамесцкай плошчаю. Ці гэта, напрыклад, друкарня Паўла Севярына, ці гэта нейкая іншая друкарня. Магчыма, гэта сапраўды была друкарня Паўла Севярына, которая ўжо мела вопыт выпуску, напрыклад, кніг на яўрэйскай мове, адпаведна ім і яўрэйскім алфавітам. Адпаведна, ім было не цяжка паспрабаваць і яшчэ і славянскім кірылічным алфавітам выдрукаваць кнігі. Сапраўды даследчыкі заўважылі, што Севярын у той перыяд, калі Скарына актыўна выдаваў свае кнігі, ніяк сабе не зарэкамендаваў як выдавец. Вось гэта якраз 1517-1519 год. Севярын памёр, яго друкарню успадкаеміў Павел Севярын, у якога былі свае кнігавыдавецкія планы, і ён папрасіў Скарыну пакінуць гэту друкарню. Зноў жа, 1520 год. Менавіта тады, калі Франціск Скарына спыняе сваю дзейнасць у празе, і далейшым мы бачым яго ў Вільні. Свабода поглядаў і цярпімасць да розных рэлігій і рухаў, сталая традыцыя кнігадрукавання, верагодна, ўсё гэта і паўплывала на выбар Прагі Скарынам. Верагодна. Дакладна сказаць мы не зможам, відаць, ніколі. Гэтых невядомых старонак, белых плям у жыцці Скарыны безліч. І пражскі перыяд найбольш загадкавы. Ніводнага сляда жыцця ў сталіцы вельмі прагрэсіўнай дзяржавы на працягу некалькіх гадоў. Мы нават назваць дакладны год і прычыну ад'езду не можам. Ведаючы такія пажыткі ад гэтай кнігі, я Францішак, Скарынін сын з Полацка. У лекарскіх навуках доктар загадаў псалтыр ціснуці рускімі словамі славянская мова. Найперш, для ўшанавання і хвалы Бога ў Троіцы адзінага і прычыстай маці яго Марыі, і ўсіх нябесных чыноў і святых Божых, а таксама
для карысці паспалітага люду. І асабліва з тае прычыны, што мяне літасцівы Бог з гэтай мовы на свет пусціў. Фінал прадмовы псалтыра. Можа, тут варта шукаць адказы на тыя пытанні, што пакінуў нам Скарына. Але хто ж возьме на сябе адказнасць сказаць: вось яна, праўда жыцця, чалавека-загадкі, Францыска Скарыны, доктара са слаўнага горада Полацака.